Нападаючы топа абводзіць аднаго гульца. А вось і топа. Потым другога. І... Ой, красоўка саскоквае з лапы і ляціць у вароты. Якая непрыемнасць. Гэта што такое? Не бачыш, красоўка? Ну, я бачу, што гэта не апельсін. Я пытаюся, што яна робіць на нашым стале. Ну што? Ляжыць. А ці можна абутку на стале ляжаць? Ну, нельга. Красоўка незнарок з лапы соскочыла, калі я па мячу біў. Ну, проста вялікая крыху. Усё. Прыйдзецца зараз праціраць за тваёй красоўкай. А то я вітамін росту з мікробамі атрымаецца. Вось так. Пачакай, што атрымаецца? Паўтары. Вітамін росту. Мне феечка патэлефанавала і сказала: будзем, Яначка, сёння вітамін росту гатаваць. Я прыйшла, а яе няма. А тут ты са сваёй красоўкай. Геніяльна! Што геніяльна? Гэта ж якраз тое, што трэба. Вось глядзі, калі я падрасту, лапы ж мае таксама падрастуць. Ну, вядома. Значыць, красовачкі мае любімыя стануць у самы раз і звальвацца болей не будуць. Так, а дзе тут рэцэпт прыгатавання гэтага вітаміна росту? Топа! Без феечкі мы нічога рабіць не будзем. Мы ж абяцалі. Ай, ну добра, добра. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пачакаем. Пачакаем феечку. Ну што ты ходзіш, як маятнік? У вачах мігціць. Ну, калі я нервуюся, я заўсёды хаджу. А ты не нервуйся. Ну як жа не нервавацца, калі хутка футбольны матч, а я і мае красоўкі не падходзім па памеры. Новыя красоўкі можаш купіць. Ні ў якім разе. Так, гэта мае шчаслівыя, яны мой талісман. Вось ты ведаеш, што такое талісман? Вядома, ведаю. А вось ты зноў забыўся, што абутку не месца на стале. Не, ну дзе гэтая феечка ходзіць? Я не магу болей трываць. Яна, мы самі гэты вітамін росту зробім. Але... І не адгаворвай мяне. А раптам фея сёння не з'явіцца. А ў мяне матч гарыць. Але ж мы абяцалі. Заладзіла. Ну вось ты можаш хаця б адзін разочак дзеля сябра забыць пра свае абяцанні. Дзеля цябе магу. Вось і забудь. Так, дзе тут рэцэпцік росту? Не, гэта не тое. О. Эліксір смеласці. Не-не-не-не, не тое. Так, яшчэ. Напой весялосці. Не тое, не гэта таксама не патрэбен нам. О, знайшоў! Мешаніна павелічальная. Тое, што трэба. Гатуем. Усё гатова. І зараз паспытаю, што атрымалася. Эксперымент пачына... Прывітанне, мае маленькія сябры. Топа, Яна, вы мяне чуеце? Павялічылася! Ага, яшчэ як! Што павялічылася і куды вы ўвесь час глядзіце? Феечка, прывітанне! Прывітанне! А хто ў нас быў? Не хвалюйцеся вы так, нікога не было. А гэта што? Гэта моя красоўка. Топава! Жартуеце? Ніколечкі, нам не да жарту, асабліва мне. Хацеў падрасці, а тут красоўку падрасціў. Ды тут такіх памераў, што сам зараз магу ў ёй схавацца. Нічога не разумею. Растлумачце. А проста, феечка, вы ж мяне запрасілі сёння вітамін росту рабіць, так? Так, і што? Я прыйшла, вас няма, а тут Топа са сваёй красоўкай. А яна мне вялікая была. З лапкі ўвесь час звальвалася, а ў мяне хутка футбольны матч. Вось мы і вырашылі. А, вырашылі Топу падрасціць. Крыху да памераў маёй красоўкі. Але Топа лапкай узмахнуў, колба перакулілася. А, і трапіла на красоўку. І не Топа, а яна вялікай стала. Правільна. Значыць, не стаць мне чэмпіёнам. Ой-ой-ой. Ну, Топачка, ну супакойся, мы што-небудзь прыдумаем. Ай-яй-яй-яй, я так марыў пра гэты матч. Столькі трэніраваўся. Так, чэмпіён, твайму гору мы дапаможам і красоўцы былы памер вернем. Ой. Так. Вось. Ура! Ой, дзякую, феечка. І прабачце, што зноў вас не паслухаліся і без дазволу самі пачалі чараваць. Мы болей не будзем, абяцаем. Ну што з вамі зробіш? Вітамінчык росту, каб я крыху падрос. І я, вы ж абяцалі. Ну, добра. Тым болей паглядзіце, якую прыгожую гародніну я для вітаміннай салаты прынесла. Для вітаміннай салаты? Так. Дык вы мяне запрасілі менавіта яе сёння рабіць. Вядома, дзякуючы вітамінам, якімі багатыя морква, капустка, памідорчыкі, дзеткі хутчэй растуць. Вось яно што! Дык давайце тады хутчэй за справу брацца. Толькі спачатку ручкі, лапкі памыць, бо гатаванне ежы чысціні патрабуе. А дзеткі няхай у гэты час мульцік паглядзяць. Так? Згода! Ага, пойдзем мыць лапкі. Ну, вось і ўсё на сёння. Час да сну рыхтавацца. Добрай ночы ўсім. І сноў, у якіх усе мары здзяйсняюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты.